прадпрымальніцкай дзейнасцю. Перавозіць рэчы, якія могуць пашкодзіць вагон ці рэчы іншых пасажыраў, а таксама вогненебяспечныя, атрутныя, лёгкаўзгаральныя, выбуховыя і іншыя небяспечныя рэчы. Невыкананне правіл вядзе да прыцягнення к адміністрацыйнай адказнасці. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што курэнне ў неабсталяваных месцах на тэрыторыі вакзальных комплексаў забаронена. Прыпыначны пункт Будацень. Посадка завершена. Будьте осторожны, двери зачиняются. Наступный припынок. Прыпыначны пункт Романовичи. Прыпыначны пункт Романовичи. Посадка завершена. Будьте осторожны, двери зачиняются. Наступный припынок. Станция и путь. Станция и путь. Увага! На станции короткая посадочная платформа. Будьте уважливы и осторожны при выходе из вагона. Посадка завершена. Будьте осторожны, двери зачиняются. Наступный припынок. Станция Новобелецкая.